Кажуць, што ў далёкай Ірландыі большасць дзён у году гэта стаіць туман альбо ідзе дождж. І вось я даведаўся, што ў нас на Беларусі у адной маленькай вёсачцы калісьці кіравалі нашчадкі знакамітага ірландскага роду. Вось я і вырашыў завітаць у гэтую дзіўную, невялічкую вёсачку з такой прыгожай назвай, як Вераскава. А знаходзіцца вёска Вераскава ў Наваградскім раёне Гродненскай вобласці, Рэспубліка Беларусь. Дзень добры, панове! Кажуць, што калісьці вось у гэтых мясцінах расло вельмі шмат такой травы, як верас. І вось калі ўзнікла вёсачка, то і так і назвалі Вераскава. Вёска Вераскава знаходзіцца пасярод лясоў. І вось гэтыя мясціны і па сённяшні дзень яшчэ бывае называюць Няміраўшчына. А Няміраўшчына называюць таму, што ў 16 стагоддзі вось гэтыя мясціны належалі шляхцічам Няміровічам. І уладарыў тут такі Вацлаў Няміра. Раней Вераскава гэта быў маленькі маёнтачак, і вось гісторыя гэта маленька маёнтачка пачынаецца з таго, што Вацлаў Няміра падараваў гэты маёнтак сваёй дачцэ Настасі. А падараваў Няміра Вераскава сваёй дачцэ, калі тая пабралася шлюбам з полацкім ваяводай Мікалаем Глебовічам. Ну і вось маладыя вырашылі, скажем так, свой мядовы месяц правесці ў падарожжы па сваіх уладаннях. І вось на той час, вось тут на ўскрайку Вераска ў лесочку жыла адна старая бабулька. Знахарка, звалі яе Няжыла, і было ей, кажуць, больш за 100 гадоў. А знахарамі былі ўсе яе, кажуць, продкі. І вось яна дзіўна была яшчэ тым, што як бы яна і крыжык насіла, і да царквы хадзіла, але і капішча паганскага не забывалася. І пакланялася яшчэ і Богу Перуну. Ну, адным словам, скажем так, спавядала двухвер'е. Энцыклапедычная даведка. Двуверства, двувер'е. Рэлігійная і культурная з'ява, суіснаванне традыцыйнага хрысціянства і элементаў дахрысціянскіх вераванняў. У межах праваслаўнай традыцыі двуверства – атаясамленне народам некаторых хрысціянскіх святаў з паганскімі боствамі. Напрыклад, Ілья Прарок атаясамліваўся з Перуном. Таксама многія праваслаўныя царкоўныя святы былі прымеркаваны да паганскіх. І вось гэтая бабулька, якую звалі Няжыла, яна, кажуць, лячыла людзей ад розных хвароб і лячыла людзей усіх без выключэння, як хрысціян, так і язычнікаў. Для яе розніцы не было. А яшчэ, кажуць, яна вельмі паважала даўніну і любіла продкаў сваіх. І да гэтага прывучала і мясцовых, каб не забываліся каранёў сваіх. А яшчэ, кажуць, яна магла вызначаць і прадказваць лёс чалавека. І вось калі яна даведалася, што вось сюды у Вераскава прыехалі маладыя паны, то яна вырашыла пайсці да іх. Яна прыйшла, кажа, да іх, паклікала да сябе Настасю, дастала нейкіх 6 старажытных дзіўных манет і дала ёй у руку. І кажа, гэта табе на каханне, на развітанне, на вяртанне, на сумленне, на натхненне, а адну дала і ціхенька прашаптала штось на вуха ёй, каб ніхто не пачуў. Настася падзякавала і запрасіла ў хату, пачаставаць бабулю, але тая пакланілася і пайшла да сябе ў лес. І вось кажуць, што і сапраўды Настася пражыла вельмі шчаслівае жыццё з Глебовічам. Яна нарадзіла яму шмат дзетак, і вось у 1557 годзе Вераскава Настася падаравала сваёй дачцэ Рэгіне, а разам з Вераскавам і гэтыя 6 таямнічых старажытных манет. І вось расказваюць, што кожны новы гаспадар, як такі атрымліваў гэтую вёсачку Вераскава, так атрымліваў разам з ёю, з зямлёю гэтаю, і гэтыя 6 таямнічых старажытных манет. Мусіць, так гэта хацела бабуля Няжыла, каб гэтыя манеты ніколі не пакідалі гэтае месца. І вось кажуць, што, ці дзякуючы гэтым манетам, ці то людзям, якія тут жылі і выконвалі запавет гэтай бабулькі, памяталі аб сваіх продках,
вёсках і ніколі не забывалі даўніны, каранёў сваіх. Але вёсачка гэта вельмі добра развівалася, і яе, міналі заўсёды і розныя хваробы, і розныя войны. Але вось недзе напрыканцы 18 стагоддзя гэтыя манеты кудысьці зніклі. І вось у 1777 годзе Вераскава потрапила до князёў Радзівілаў. Ну, Радзівілы неяк не звярнулі ўвагу на знікненне мясцовай рэліквіі, гэтай манеты шукаць не сталі, а Вераскава далучылі да свайго мястэчка Уселюб, які знаходзіцца тут недалёка. Ну і я вам скажу, што Радзівілы гэта былі не тыя магнаты, каб займаліся толькі адным мястэчкам альбо вёскаю. Іх цікавіў лёс бацькаўшчыны. Ды і падзеі на той час развіваліся не вельмі добрыя. Паўстанне Тадэўша Касцюшкі, 3 падзелы Рэчы Паспалітай. І вось пасля 3-го падзелу Рэчы Паспалітай і Уселюб, і Вераскава адышлі ў расійскую імперію. І вось калі пачалася вайна 1812 году, і калі сюды прыйшлі напалеонаўскія войскі, то Радзівілы, які шмат хто з іншай беларускай шляхты, прынялі бок Напалеона. І Радзівілы, і большасць беларускай шляхты з радасцю прынялі бок Напалеона, таму што яны спадзяваліся, што пры дапамозе Напалеона яны змогуць адрадзіць Вялікае княства Літоўскае. Але вось калі Напалеон гэтую бітву прайграў, то і Радзівілы, і іншыя павінны былі проста пакінуць гэтую зямлю і падацца ў эміграцыю. У эміграцыю падаліся і Радзівілы, а вось іхнія землі пачалі раздаваць тым, хто ваяваў на баку расійскага цара. І вось у расійскім войску ваяваў такі ірландскі граф Іосіф Урурк, нашчадак тых графоў, якім належала ірландскае графства Лейтрум. І яны менавіта ў 15 стагоддзі кіравалі народным ірландскім паўстаннем супраць ангельскіх прыгнятальнікаў. І вось калі паўстанне атрымала паразу, то Уруркі вымушаныя былі эмігрыраваць у Парыж, а ў 1760 годзе іхнія ўнукі ўжо падаліся на службу да расійскага цара. Энцыклапедычная даведка. Уруркі. Старажытны ірландскі род. Нашчадкі Артура, сына Рурка, які быў забіты у 1046 годзе. Дэвіз пераможца пераможцаў. Пачынаючы з 9 стагоддзя уладальнікі ірландскага графства Лейтрым. У канцы 6 стагоддзя удзельнічалі ў антыанглійскім паўстанні. Пасля аблогі горада Кінсейль і заканчэння паўстання каля 70 яго кіраўнікоў, у тым ліку і граф Брайан О'Рурк, мусілі пакінуць Ірландыю. Іосіф Урурк нарадзіўся ўжо ў Расіі. З дзяцінства яго залічылі ў элітны гвардзейскі полк. Ён пачаў вельмі хутка сваю бліскучую ваенную кар'еру, удзельнічаў ужо ў вайне руска-турэцкай, а ў 1812 годзе ў вайне з Напалеонам ён уже камандаваў авангардам заходняй арміі, дайшоў да Парыжу. І за паспяховыя баі рускі цар яго ўзнагародзіў орденам святого Георгія, святой Анны, а таксама падараваў яму 6762 дзесяціны зямлі на Наваградчыне, якая калісьці належала Радзівілам. І вось ірландец Урурк Іосіф прыехаў сюды. Кажуць, яму тут вельмі спадабалася, нешта яму нагадала яго родную Ірландыю, мусіць вось такія дажджы, і ён вырашыў застацца тут назаўсёды. Іосіф Урурк застаўся на Беларусі назаўсёды. Пасяліўся недалёка ад Вераскава, там ён пабудаваў маёнтак, розныя гаспадарчыя пабудовы. Але вось
У 1830 годзе пачалося шляхецкае паўстанне. Энцыклапедычная даведка паўстання 1830-31 гадоў у Польшчы, Беларусі і Літве. Яшчэ яго называюць лістападаўскае паўстанне. Нацыянальна-вызваленчае паўстанне з аднаўлення Рэчы Паспалітай у межах 1772 году, выклікана парушэннямі з боку царызму, аўтаноміі, каралеўства польскага і польскай канстытуцыі 1815 году, паступовай ліквідацыяй дзяржаўнасці і намаганнем шляхты Беларусі і Літвы аднавіць свае правы кіравання ў незалежнай дзяржаве. І вось што дзіўна, што продкі Орурка, ірландцы, змагаліся на сваёй роднай зямлі супраць ангельскай імперіі, а іхні нашчадак дапамагаў іншай расейскай імперіі як бы уціхамірваць беларускіх паўстанцаў. І вось за гэта ён атрымаў чын генерал ад кавалерыі, а яго сям'я атрымала тытул графоў ірландскіх. Вось гэтую каплічку на вясковых могілках у Вераскава, кажуць, пабудавалі яшчэ пры ірландцах графах Орурках. Яна як бы цалкам адпавядае праваслаўным канонам, але штосьці вось у архітэктуры ёсць такое, нязвыклае. Можа, таму што ірландцы мелі на архітэктуру нейкія такія свае ўяўленні. І вось у 90-х гадах мінулага стагоддзя гэтую каплічку перарабілі пад царкву. І з Наваградка раз на тыдзень сюды прыязджае святар, і тут ідуць набажэнствы. І вось у першай палове 19 стагоддзя у графоў Оруркаў Вераскава набылі шляхцічы брахоцкія. Тыя самыя брахоцкія, якія выраблялі знакаміты сыр, які так і называўся сыр брахоцкі, які быў знакаміты на ўвесь белы свет. І вось, кажуць, Уладзіслаў Брахоцкі, які набыў Вераскава сабе, адразу распачаў будаўніцтва тут вось гэтага двухпавярховага палаца ў стылі класіцызму. Энцыклапедычная даведка. Уладзіслаў Брахоцкі, беларускі грамадскі дзяяч, скончыў Віленскі універсітэт, увайшоў у склад Віленскай археаграфічнай камісіі, апошні маршалак шляхты Наваградска павета. У 1860 года быў адным з заснавальнікаў грамадскай бібліятэкі ў Наваградку, затым яе куратарам. Як удзельнік паўстання 1863 году паводле рашэння сасланы ў Перм. На радзіму вярнуўся ў 1874 годзе. А калі пачалося паўстанне 1863 году, Брахоцкі падтрымаў паўстанцаў. І вось тут, у гэтым палацы, даволі часта знаходзілі свой прытулак паўстанцы Кастуся Каліноўска. І тут яны, кажуць, вось у сутарэннях хавалі сваю зброю.
І вось на падаўленне паўстання расійскі цар кінуў 300-тысячную армію карнікаў. У паўстанні, канешне, удзельнічалі больш хлопцы шляхецкага паходжання, але сяляне чым маглі дапамагалі паўстанцам. І вось кажуць, тут з Вераскава сяляне ў лес паўстанцам перапраўлялі і зброю, і ежу, а пасля усе хлопцы Вераскава зняліся і стварылі свой сялянскі партызанскі атрад. І вось кажуць, кіраваў імі нейкі Дамінік, ён быў без нагі, нагу сваю ён яшчэ згубіў падчас паўстання 1830 года шляхецкага. І вось ён прытвараўся як бы жабраком, ішоў у стан карнікаў, выведваў усё і звесткі перадаваў у партызанскі атрад. Але вось на вялікі жаль паўстання атрымала паразу, і лепшыя сыны Беларусі былі адпраўленыя хто на Шыбеніцу, а хто ў Сібір. І вось пасля паўстання Уладзіслаў Брахоцкі быў арыштаваны, асуджаны і адпраўлены на катаргу ў Сібір. І вось яго жонка Гелена вырашыла раздзяліць лёс мужа і паехала ўслед за ім. У Вераскава назад яна так бы ж і не вярнулася. Вось гэтую каплічку пабудавалі паны Брахоцкія. Гэта іх фамільная пахавальная каплічка. Вось апошнія з Брахоцкіх з'ехалі з Вераскава ў 1939 годзе. І вось з імі разам з бацькамі паехала адсюль і 17гадовая Соф'я Брахоцкая. За савецкім часам, кажуць, каплічка гэта была напаўразбураная. І вось Соф'я Брахоцкая ў мінулым стагоддзі, ў 1992 годзе прыехала сюды, не забываючы пра продкаў сваіх, на радзіму сваю, і дала грошы на адбудову гэтай капліцы. І зараз капліцу перарабілі ў касцёл, і сюды з Наваградка прыязджае ксёндз і вядзецца імша. Разам з Уладзіславам Брахоцкім у Сібір быў сасланы і ягоны сябра, які пэўны час жыў вось тут у Вераскава, гэта паўстанец Бенедыкт Дыбоўскі. А Бенедыкт ужо 27 гадоў быў прафесар медыцыны і хірургіі. І вось калі яго саслалі ў Сібір на катаргу, там ён пачаў вывучаць расліны, птушкі, назіраў за імі і пісаў навуковыя працы. І калі нават высылка скончылася, то Бенедыкт Дыбоўскі застаўся там на ўсходзе і пачаў вывучаць Байкал і Амур. Энцыклапедычная даведка. Дыбоўскі Бенедыкт Іванович. Заолаг. Сябра Польскай акадэміі навук. За ўдзел у паўстанні Кастуся Каліноўскага сасланы ва ўсходнюю Сібір, дзе вывучаў фауну Прыбайкалля. Апісаў фауну возера Байкал і яго прыродныя ўмовы. Фауну басейна ракі Амур, берагоў Японскага мора, Камчаткі. Сабраў вялікую калекцыю фауну Сібіры. З 1883 по 1906 год загадчык катедры заалогіі ў Львоўскім універсітэце. І вось у 1928 годзе у
Акадэміі навук у Маскве даведаліся аб нашым выбітным земляку і запрасілі Дыбоўскага ў Маскву, у Акадэміі навук. І вось наколькі былі здзіўленыя маскоўскія прафесара, калі даведаліся, што ён у Сібіры напісаў больш за 300 даследаванняў. За гэта ён быў абраны акадэмікам, а сябрам-карэспандэнтам Акадэміі навук СССР. Памёр Бенедыкт Дыбоўскі ва ўзросце 97 гадоў. Пахавалі яго во Львове з ваеннымі пашанамі, таму што гэта быў апошні з паўстанцаў Кастуся Каліноўска, які дажыў да такога ўзросту. І вось на помніку яго выбілі Бенедыкт Дыбоўскі, чалавек вялікага сэрца і нескаронага духу. До 1939 году Вераскава ўваходзіла ў склад Польшы. І вось у 1936 годзе польскія навукоўцы тут знайшлі ў Вераскава скарб манет. І вось сярод гэтых манет былі, кажуць, нейкія 6 старажытных рымскіх манет. І вось кажуць, што гэта менавіта і ёсць тыя манеты, якія бабулька, знахарка Няжыла падаравала Настасья Неміровіч і шапнула ёй словы, якія пасля Настася перадавала сваім дзецям і ўнукам. Не забывай дзядоў, прадзедаў сваіх, беражыце даўніну сваю. Да пабачэння!